Кніга лічбаў, раздзел 26. Пасля гэтай плягі сказаў Господ Маісею і Элеазеру, сыну Аарона святара: «Палічыце ўсю колькасць грамады сыноў Ізраіля, ад 20 гадоў і вышэй, па сем'ях і родах іх, усіх здатных ваяваць». Такім чынам Маісей і святар Элеазер сказалі гэта на раўнінах Мааба, насупраць Ерыхона над Ярданам. Тым, хто меў ад 20 гадоў і вышэй, як Господ загадаў Маісею. Вось колькасць сыноў Ізраіля, якія выйшлі з зямлі егіпецкай. Рубен, першародны Ізраіля. Сыны Рубена – Генох, ад якога род Геноха, і Паллю, ад якога род Паллю, і Хецрон, ад якога род Хецрона, і Хармі, ад якога род Хармі. Гэта роды з пакалення Рубена. Колькасць іх дасягае 43 730. Сыны Палю – Эліяб, яго сыны – Намуэль, Датан і Абірам. Датан і Абірам – гэта тыя князі народа, якія ўзбунтаваліся супраць Маісея і Аарона ў час бунту Коры, калі яны паднялі бунт супраць Господа. І зямля адкрыла вусны свае і праглынула іх і Коры. І паўміралі многія, калі агонь спаліў 250 чалавек. І сталі яны знакам перасцярогі, хаця Кора памёр, але сыны яго не загінулі. Сыны Сімеона па іх родах: Намуэль, ад якога паходзіць род Намуэля, Ямін, ад якога род Яміна, Яхін, ад якога род Яхіна, Зара, ад якога род Зары, Саул, ад якога род Саула. Гэта роды з пакалення Сімеона, агульная колькасць якіх 22 200. Сыны Гада па сваіх родах: Сефон, ад якога род Сефона, Хагі, ад якога род Хагі, Шуні, ад якога род Шуні, Озні, ад якога род Озні, Эры, ад якога род Эры, Арод, ад якога род Арода, Арелі, ад якога род Арелі. Гэта роды Гада, агульная колькасць якіх 40 500. Сыны Юды – Гер і Анан. Яны абодва памерлі ў зямлі Ханаан. Вось сыны Юда па іх родах: Шела, ад якога род Шелы, Перес, ад якога род Переса, Зара, ад якога род Зары. І вось сыны Переса: Есром, ад якога род Есрома, Гамул, ад якога род Гамула. Гэта роды Юды, агульная колькасць якіх 76 500. Сыны Ісахара па родах сваіх: Тола, ад якога род Толы, Пува, ад якога род Пувы, Ясуб, ад якога род Ясуба, Семрон, ад якога род Семрона. Такія роды Ісахара, агульная колькасць якіх 64 300. Сыны Забулона па іх родах: Саред, ад якога род Сареда, Елон, ад якога род Елона, Яхалель, ад якога род Яхалеля. Гэта роды Забулона, агульная колькасць якіх 60 500. Сыны Язепа па іх родах: Манаса і Ефраім. З Манаса нарадзіўся Махір, ад якога род Махіра. Махір быў бацькам Галаада, ад якога род Галаада. Галаад меў сыноў: Язера, ад якога род Язера, і Гелека, ад якога род Гелека, і Асраэля, ад якога род Асраэля, і Сехема, ад якога род Сехема, і Семіда, ад якога род Семіда, і Хефера, ад якога род Хефера. Хефер быў бацькам Салпаада, які не меў сыноў, а толькі дачок, імёны якіх Маала, Ноа, Хегла, Мелха і Терса. Гэта роды Манасы, і колькасць іх 52 700. А Ефраіма сыны па іх родах былі такія: Сутала, ад якога род Суталы, Бехер, ад якога род Бехера, Техен, ад якога род Техена. Далей сынам Суталы быў Еран, ад якога род Ерана. Такія роды сыноў Ефраіма, колькасць якіх 32 500. Яны нашчадкі Ясепа па сваіх родах. Сыны Беньяміна па родах сваіх: Бела, ад якога род Белы, Азбел,
ад якога род Азбела, Ахірам, ад якога род Ахірама, Супам, ад якога род Супама, Хупам, ад якога род Хупама. Сыны Белы, Аред і Нааман. Ад Ареда паходзіць род Ареда, ад Наамана род Наамана. Гэта сыны Беньяміна па родах сваіх, колькасць іх 45 600. Сыны Дана па сваіх родах. Сухам, ад якога род Сухама, гэта роды Дана па сваіх пакаленнях. Усе былі сыны Сухама, колькасць іх 64 400. Сыны Асера па родах іх. Емна, ад якога род Емны, Ішві, ад якога род Ішві, Берыя, ад якога род Берыі. Сыны Берыі. Гебер, ад якога род Гебера, і Мелхіэль. А дачкі Асера імя было Сараі. Гэта роды сыноў Асера, колькасць іх 53 400. Сыны Нефталі па іх родах. Ясеэль, ад якога род Ясеэля, Гуні, ад якога род Гуні. Ясер, ад якога род Ясера, Шилем, ад якога род Шилема. Гэта роды сыноў Нефталі па сваіх пакаленнях, колькасць іх 45 400. Агульная колькасць сыноў Ізраіля, што былі палічаны, 601 730. Потым сказаў Господ Маісею, кажучы: «Паміж імі будзе падзелена зямля на уласнасць паводле ліку імёнаў. Больш шматлікім большую частку дасі, менш шматлікім меншую. І кожнаму асобна, як цяпер яны былі палічаны, будзе дадзена ўласнасць. Зямля павінна быць падзелена жэрабем. Спадчыну маюць атрымаць паводле колькасці пакаленняў бацькоў сваіх. Жэрабем трэба падзяліць уласнасць між вялікімі і малымі родамі. А гэта колькасць сыноў Леві па іх родах. Герсон, ад якога род Герсона, Кагат, ад якога род Кагата, Мерары, ад якога род Мерары. Гэта род Леві, род Лобні, род Геброна, род Махалі, род Мусі, род Коре. Кагат жа быў бацькам Амрама, які меў жонку Йохабет, дачку Леві, якая нарадзілася яму ў Егіпце. Яна нарадзіла Амраму, мужу свайму сыноў Аарона і Маісея, і сястру іх Мірыям. Аарон меў сыноў Надаба, Абігу, Еліазера і Тамара, з якіх Надаб і Абігу памерлі, калі прынеслі чужы агонь перад аблічча Господа. І ўсіх, каго палічылі, было 23 000 мужчын ад 1 месяца і вышэй, бо яны не былі палічаны сярод сыноў Ізраіля, і не была дадзена ім уласнасць разам з іншымі. Гэта колькасць сыноў Ізраіля, пералічаных Маісеем і Еліазерам святаром, на раўнінах Мааба, над Ярданам насупраць Ерыхона. Між імі не было нікога з тых, каго Маісей і Аарон лічылі ў пустыні Сінай, бо прадказаў ім Господ, што ўсе яны перамруць у пустыні, і не застанецца з іх у жывых ніводзін, апрача Калеба, сына Ефоны, і Ешуа, сына Нуна.